Сёння мы паговорым пра тое, чаму і за што Лукашенко так любіць савецкую ўладу і савецкую сістэму. І гэта пры тым, што толькі дзякуючы дэмакратыі ён стаў кіраўніком дзяржавы. А ў Савецкім Саюзе ён бы ніколі не зрабіў ніякай кар'еры, хутчэй за ўсё кепска б скончыў альбо ў турме, альбо прынамсі без паспяховай кар'еры. Пішыце ў каментарах, як шмат савецкага вы назіраеце ў сваім жыцці і чаму, на вашу думку, гэта і сёння адбываецца ў Беларусі. 10 жніўня Менск наведал старшыня камуністычнай партыі Расійскай Федэрацыі Геннадзь Зюганаў, які вручыў Александру Лукашенку падарунак – ленінскую прэмію ЦК КПРФ. Вы падвоілі свой савецкі патэнцыял. Ваше дасягненне ў тым, што на базе найлепшай савецкай эпохі дадавалі, нічога не выкідаючы і рухаючыся наперад. Вось гэта робіць вам гонар. Выдаў такі сумнеўны камплімент Зюганаў. На самой справе гэта поўная хлусня. Ніякага падваення савецкага эканамічнага патэнцыялу ў Беларусі не адбылося. Хаця б адзін прыклад. Трактароў у 90-м годзе выпускалі 100 тысячаў, а цяпер каля 50 тысячаў. Але мы не будзем тут даваць эканамічныя разлікі. Галоўная тэма праграмы разабрацца ў тым, наколькі савецкімі ёсць ідэалогія і стыль кіравання цяперашняй улады. Тое, што Лукашенко глыбока савецкі чалавек і метады ў яго савецкія, з аднаго боку, не трэба асабліва і даказваць. Лукашенко сам часта пра гэта кажа. Вось што ён гаварыў, напрыклад, у 16-м годзе падчас чарговай сустрэчы з тым самым Зюганавым. Мы потеряли страну. Мы действительно потеряли страну. Да. Но знаете, что самое страшное, что мы потеряли? Мы потеряли систему, которую создали за десятилетия, которой вообще равной не было в мире. Самае смешнае, што калі б Савецкі Саюз не разваліўся, то ў той сістэме Лукашенко застаўся б максімум кіраўніком Саўгасу. Такога чалавека з ягоным скандальным характарам не пусцілі б наверх. Ён не прайшоў бы тых шматлікіх кадравых фільтраў, што існавалі пры савецкім ладзе. Ужо толькі той вядомы факт, што ён, будучы старшынём Саўгасу, пабіў механізатараў, адрэзаў бы яму шлях наверх назаўсёды. Гэта было ў 90-м годзе, разгул дэмакратыі. Лукашенко абіраецца дэпутатам Верхоўнага Савету і справу закрываюць. І гэта выратоўвае яго ад турмы. А маральнае разлажэнне, як казалі в той час, пры камуністах кіраўнік любога ўзроўню мусіў хаця б фармальна прытрымлівацца сямейных каштоўнасцяў. І калі нехта не жыве са сваёй законнай жонкай, то такі чалавек не мог зрабіць партыйнай і кіраўнічай кар'еры. Чаму ж тады Лукашенко так любіць савецкую сістэму? Перш за ўсё, савецкасць у яго гэта мадэль улады, грамадства і стасункаў паміж дзяржавай і чалавекам. Гэта тая сістэма, дзе не трэба прыдумляць эканамічных стымулаў, балансаваць паміж рознымі інтарэсамі, а можна проста прымушаць і загадваць. Заставьте их здесь работать. Именем революции. Делайте что угодно, но приводите все в порядок. Для Лукашэнкі дзяржава важнейшая за асобнага чалавека. Гэта вельмі савецкае ўяўленне. Чалавек мусіць быць часткай вялікага дзяржаўнага механізму, працаваць, выконваць правілы, быць дысцыплінаваным. Адсюль ягоная пастаянная фіксацыя на словах дысцыпліна, парадак, калектыў. Ён фактычна ўяўляе грамадства як добра арганізаваны калектыў, гэткі мурашнік, дзе кожны ведае сваё месца і сваю працоўную функцыю. Лукашенко максімальна не прымае любой самастойнасці і аўтаномнасці чалавека. У сённяшняй Беларусі, як і ў савецкай сістэме, чалавек можа быць свабодным у прыватным жыцці ў пэўных межах, але палітычна ён мусіць быць толькі паслухмяным уладзе і лаяльным. У такой карціне свету свабоднае грамадства само па сабе выглядае як нешта падазронае. Калі людзям даць занадта шмат свабоды, яны пачнуць спрачацца, арганізоўвацца, патрабаваць, галасаваць не так, як трэба, і ў выніку ён згубіць уладу. Аднак Лукашенко не проста чалавек з настальгіяй па СССР. Ён даволі паспяхова адаптаваў савецкую палітычную сістэму да сучаснасці і сваіх патрэбаў. Спачатку ў 95-м пабудаваў вертыкаль уладу, зверху донізу адмяніў выбары кіраўнікоў гарадоў і раёнам. Потым, у 96-м, учыніў фактычна дзяржаўны пераварот, разагнаўшы Верхоўны Савет і скасаваўшы сялякі падзел улады, аснову дэмакратыі. Лукашенко не столькі савецкі камуніст, колькі савецкі памешчык, які атрымаў у свае рукі сучасную дзяржаву. Той самы чырвоны чалавек, паводле
Светланы Алексеевич, для якога гвалт і прымус адзіны спосаб вырашэння праблемаў. У эканамічным сэнсе Лукашенко не камуніст, ён не імкнецца пабудаваць грамадства без прыватнай уласнасці. Ён не спрабаваў аднавіць Савецкі Саюз эканамічна, а і без вялікага энтузіазму прыняў тое, што было немагчыма не прыняць з капіталізму: прыватны бізнес, грошы, спажывецтва, сучасныя тэхналогіі. Але ён па-ранейшаму верыць у вялікую дзяржаўную гаспадарку, дзяржаўныя прадпрыемствы, планавання, кантроль цэнаў, дзяржаўнае размеркаванне рэсурсаў. А, дарэчы, якія вынікі 30 гадоў палітыкі парадку і кантролю? Сам жа Лукашенко днямі прывёў звесткі камітэту дзяржкантролю, паводле якіх за 6 сёлетніх месяцаў парушэнні былі знойдзеныя ў 90% з 1021 праверенага гандлёвага аб'екту. Прапагандысты хваляцца, што ў Беларусі моцная сацыяльная дзяржава, але рэальныя сацыяльныя даброты ўвесь час скарачаюцца. У той час, як у любой сацыяльнай дзяржаве на захадзе людзям, што засталіся без працы і даходаў, даецца істотная, можа нават занадта істотная матэрыяльная дапамога, дзяржава іх не кідае ў бядзе. У Беларусі ж такіх людзей называюць дармаедамі і прымушаюць плаціць за камунальныя паслугі ў разы больш за іншых. Нядаўна Савет міністраў адмяніў чарнобыльскія льготы для 177 населеных пунктаў, у тым ліку Гомель, Лунінец, Ів'я і Лельчыцы. І больш за 560 тысяч чалавек страцілі статус жыхароў заброшаных зонаў і адпаведныя льготы. Гэта рашэнне красамоўна ўпісваецца ў шырэйшую тэндэнцыю апошніх гадоў паступовага перагляду дзяржаўных сацыяльных абавязкаў. Беларусь ужо не тая дзяржава, якою была ў 2000-е гады, калі высокія даходы ад перапрацоўкі расійскай нафты, эканамічны рост дазвалялі падтрымліваць шырокую сістэму льготаў. Але няма таго, што раньш было. Няма таго, што раньш было. няма таго. Чарнобыльскія льготы доўгі час былі адным з найбольш дарагіх элементаў беларускай сацыяльнай сістэмы. За апошнія гады ўлады неаднаразова ішлі на скарачэнне розных відаў падтрымкі, імкнучыся зменшыць нагрузку на бюджэт. Адбываецца паступовае скарачэнне кола атрымальнікаў асобных льготаў, больш жорсткія крытэрыі прызначэння дзяржаўнай падтрымкі, імкненне знізіць бюджэтныя выдаткі паўсюль, дзе гэта магчыма. Так званая сацыяльная дзяржава, якой хваліліся прапагандысты, знікае, як тая шчыгрынавая скура. Але колькі б не было кантролю і парадку, чалавеку з такімі спецыфічнымі псіхалагічнымі рысамі, як у Лукашэнкі, заўсёды мала. Недавно ён зноў наракаў, што не стае той сістэмы кіравання, якая была ў Савецкім Саюзе, калі над выканаўчымі органамі стаяла вышэйшая рэальная ўлада, партыйныя органы. Акрамя савецкага, Лукашенко любіць і кітайскі досвед, дзе па-ранейшаму ўсім кіруе адзіная камуністычная партыя. Але колькі б разоў ён пра гэта не згадваў, на самой справе ствараць яшчэ і кіраўнічую партыю яму не хочацца. Бо трэба ж будзе з гэтымі партыйцамі дзеліцца ўладай. А ў планы Лукашэнкі гэта ніяк не ўваходзіць. Гэта былі цыганкоў высновы, і напрыканцы скажу адразу, што пішыце свае каментары у нашым Ютубе, на нашым сайце, прапаноўваеце мне тэмы, якія, па-вашаму, трэба асветліць у нашых эфірах і ў маёй праграме. І, як заўсёды, заставайцеся з Белсатам.